Що ж це за заява від КДБ Білорусі про прагнення начебто налагодити якийсь діалог з Україною? Про що йдеться і яку ситуацію хочуть усунути шляхом тихих переговорів та компромісу? Що ж це за тихі переговори? Як їх трактувати, оці от слова? Про це не тільки говоримо з нашим гостем. Білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону і голова Білорусь 2.0 «Робім разом» Сергій Бульба на зв'язку. Пане Сергію, вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити. День добрий, взаємно. Пане Сергію, давайте розбиратися з цією заявою КДБ про якусь спробу налагодити якийсь діалог з Україною і що, мовляв, якісь є причини, які хотілося б обговорити шляхом тихих переговорів і якогось компромісу. От як ви можете розшифрувати ці слова очільника білоруського КДБ? Про що йдеться? Тому що складно зрозуміти. Ну, глядите, зараз у Білорусі сунулися трошку, як би так, это парадигму сприйняття, чи що. Глядите, зараз цим же займається не Міністерство заміжних справ, якою мусить займатися, а КДБ, да. І причому це не перший раз. Зауважте, усі контакти з американськими делегаціями, які відбулися з звертанням Трампа у Білий дом, вони відбуваються у першу чергу побач з Лукашенко, і ми бачили керівника Комітету держбезпеки. Не Риженкова, не міністра заміжних справ, а менавіто від КДБ. Тобто воно бере на себе роль, як би так, залагоджувати, презентувати Лукашенку на міжнародному рівні. Це не як дивно, коли щиро казати. Ну, але глядите, разом з МЗС КДБ продають Лукашенку як спеціаліста, який здольний донести некую певну інформацію от Трампа до Путина и у меньшей ступени от Трампа до Сі Цзіньпіня. Лукашенко вельми сподівався, що переговорний процес, що він зможе наладити, быццам би, діалог з президентом України Зеленським, для того, каб домагчыся ўсё ж таки, каб перамоўны працэс, сустрэчы паміж Трампом і Путіним адбываліся ў Мінску. Тому ён марыў пра тое, што это будзе чарговы раунд Мінск-3, там Мінск-4. Але ж мы бачым, што перахапіў Орбан, і Угоршчына перахапіла, таму Лукашенко як бы так троху засмучаны тым, што адбываецца. Пасля 2020 года, пасля гэтых магутных пратэстаў, якія ў Беларусі былі пасля як бы чарговай фальсіфікацыі выбараў, Лукашенко, глядите, это ж не назовешь заключением нового социального договора поміж народом и кіраўніцтвом. Это примушено, это под утиском усё. Тая хваля рэпрэсій, якая пачалася ў 2020 годзе з восені, з тых самых пратэстаў, яна не спынялася дагэтуль. Таму, разумееце, это не социальный договор, это менавіта беларусаў придушили и загнули на сённяшні момант. Ну, а Лукашенко, якраз контактами з камандай Трампа, ён вырашыў для сябе задачу легітымізацыі. Бо ўсе гаварылі, што пасля 2020 года ён ёсць нелегітымны, то бок ніхто з ім на міжнароднай арэне не размаўляў. Трамп яго легітымізаваў, але ж это не ўсё, это не ўсе задачы, якія стаят перад Лукашенком. На сённяшні дзень, глядзіце, Москва зняла тое фінансаванне, тому що беларускі эканамічны цуд, ён же ж трымаўся толькі на грошах з Расіі. Зараз Расія грошы не выдзяляе, і таму Лукашенко сутаргава носіцца па планеце, як бы ў пошуках, хто дасць грошы. Кітай не замяняе. Кітай, калі дае крэдыт, то мэтавы і звязаны крэдыт, то бок разам прыязджаюць іхнія будаўнікі, выконваюць гэты аб'ект. То бок так, як расійскія грошы ён звыклы скарыстоўваць, брать под одну мэту, а закрывать там свои некие дюрки. Так не атрымліваецца. Не атрымалася ў яго з арабамі тое ж самае, то ён змушаны на сённяшні дзень вяртаць свае грошы, украдзеныя ў беларусаў, якія ён захоўваў у арабскіх эміратах, у Абане. Літаральна на тым тыдні была вялізная дэлегацыя з Амана. І быццам бы падпісалі дагавор, што нехта з арабаў будзе інвеставаць у беларускую эканоміку. Но мы ж разумеем, што это Лукашенко просто ад імя сваёй нейкай фірмы, зарэгістраванай на кагосьці з арабаў, будзе назад увозіць беларускія грошы. Вот такая ситуация, тому не здзіўляйцеся, што Тэртель выступае менавіта кіраўнік КДБ, а не кіраўнік МЗС.
угаворвае Украіну, што дайце нам зрабіць выгляд перад Трампам, што мы і з вами здольныя вырашаць пытанні. А от саме це Іван Тертель, так? Я правильно розумію? Тертель його прізвище, Тертель. правильно? Ага. Який функціонал? Що це за персонаж? І наскільки він спроможний взагалі якісь вести, умовно кажучи, тихі, як він каже, переговори? З ким він може контактувати з України? Ну, я би пожартувала, сказала, ну, виведіть війська Російської Федерації, вишверніть своєї території, скажіть, що ви з Україною. Надішліть контингент, який буде воювати проти росіян, ну і підтримайте, відповідно, добровольців з Білорусі у війни проти Російської Федерації. Я б так от пожартувала. Ну, тоді, може, з вами поговоримо у питанні нашого посередництва і заступництва перед, там, умовно кажучи, Європою і там Сполученими Штатами Америки. Це я жартую, пане Сергію, ви ж розумієте. А яны не здольныя на это, вот у чым бяда. Бо, глядзіце, узгадайце 22 год, літаральна за 5 дзён да пачатку агрэсіі Расіі супраць Украіны, беларускі міністр абароны тэлефанаваў свайму украінскаму калегу і у тым ліку заверыў, што з нашага боку можаце быць упэўненымі, ніколі нічога шкоднага не адбудзецца. Але ж мы так з вами разумеем, што вот тут якраз пытанне суб'ектнасці самого Лукашэнкі і ўсяго ягонага атачэння. Таму што Масква робіць тое, што налічыць патрэбным, абсалютна не зважаючы на Лукашэнку. Тое, што Тертель зараз выступае, якраз, глядзіце, у нас адбываецца падзел вот, пасля 20-го года, глядзіце, да 20-го года у нас былі носьбіты трох асноўных наратываў. Это нацыянальны, это тыя, хто памятае, што наша прарадзіма, это Великае княства Літоўскае. Умоўныя БССРаўцы, это вакол Лукашэнкі, для якіх Беларусь быццам бы таксама нешта значыць, але ж, ну, будзе добра, не будзе, ну, таксама перажывем. Ну і 5-7% это былі рускамірскія. Так вот, на сённяшні дзень якраз вот этой хвалей пасадак, пераследаў, яны выціснулі з Беларусі як мінімум 700 тысяч, а то і пагаворваюць і болей людзей, і ў асноўным выціснулі якраз от носьбітаў нацыянальнага наратыва. То бок засталіся ў Беларусі умоўна вот якраз БССРаўцы, вот якія пад чырвона-зялёным сцягам савецкім, і тыя самыя рускамірскія. І вот гэты падраздзел, ён зараз вельмі відавочны ў сілавых структурах. Глядзіце, вот Тертель якраз это з тых, хто разумее, што ў выпадку аб'яднання з Расіяй яму нічого добрага не свеціць. Таму ён выступае, ён выступае лабістам Лукашэнкі, а менавіта перад камандай Трампа ўсе кантакты і з генералам Келахам, з усімі астатнімі курыруе менавіта КДБ. То бок МЗСу тут, ну, адвялі трошку ў бок, таму што разумеюць, што, напэўна, у самога Рыжэнкова пакуль недастаткова кампетэнцыю і досведу гэта. Я нагадаю, што папярэднік Макей, міністр замежных спраў Макей, які як бы адмываў Беларусь і Лукашэнку асабіста перад Еўропай і Злучанымі Штатамі, ён закончыў быццам бы жыццё самазгубствам, хаця ў Беларусі лічыць, што это Масква яго ліквідавала. Наступнага Лукашенка прызначыў Алейніка кіраўніком міністэрства замежных спраў, а ён працягнуў лінію Макея. То бок Масква чакала, што паставіць ёсць адзін з намеснікаў, які з рускамірскіх, не Лукашенко ўсё роўна паставіў таго кіраўніком МЗС, хто працягнуў лінію Макея. І на сённяшні дзень ён вызвалены ад пасады, але ж вызвалены для таго, каб ён не меў большую ступень свабоды. Ён зноўку такі раз'язджае па свеце, якраз у спробах адмыць Лукашэнку. Шырока вядомыя ягоныя кантакты з Ватыканам і з мальтыйскім ордэнам, то бок яны ўсе гэты структуры скарыстоўваюць, каб давесці, што, паверце, крайні раз, а то Масква нас паглыне, тады расійскія войскі будуць стаяць у Гродна і Брэсце, а вам это не трэба. То бок, разумееце, на сённяшні дзень беларускія сілавікі таксама падзяліліся за тых, хто за паглынанне Расіі і тых, хто катэгарычна супраць. Так от падобна, що Тертель якраз тих, хто супраць. Я зрозуміла. Спасибі величезне вам за роз'яснення і за розмову, пане Сергію. Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону і голова Білорусь 2.0. Робім разом, був у нас на зв'язку. І є термінове повідомлення. Верховна Рада щойно
ухвалила рішення про скерування на Сили оборони 325 мільярдів гривень. Тобто ви пригадуєте, що могла бути проблема з 1 листопада з виплатами військовим, тому що бракувало 280 мільярдів гривень. І от щойно Верховна Рада ухвалила таке рішення про скерування 325 мільярдів на Збройні Сили України. І ці гроші, вперше ці гроші від заморожених рашистських активів, вони підуть на Сили оборони. За таке рішення проголосувало 297 народних обранців, і має негайно цей закон ухвалений підписати голова Верховної Ради і скерувати цей документ на підпис президенту України.